Максім Багдановіч, «Страцім лебедзь». Не анёл у трубу струбіў, з хмары Бог старому Ною гаварыў: «Поўна з краем чаша гневу майго на людскія грахі ды бясчыннасці. Вось надыдзе часіна суровая, лінуць з неба залівы бязмерныя, і абмыюць ад бруду смуроднага всю зямлю яны, белы вольны свет». Пачынаў тут Ной будаваць каўчэг з таго дзерава ліванскага. У шыркі гэтаму каўчэгу 100 лакцёў, а ў даўжкі болей 1000. Ды ўзяў туды Ной і птах, і звяроў, каб не звёўся іх род з зямлі. Ды не плыў к яму з мора сіняга, страцім лебедзь, горды, моцны птах. Яго звычаі арліныя, яго ўцехі сакаліныя, пер'і пер'ечкі бялеюцца, ды на золку агнявеюцца. У яго ў крыле 303 пяра, узмахне крылом, быццам бор шуміць, узмахне другім, што мяцель гудзіць. Як учнуць дажджы, пацякла вада, разлілася горш ад павадка, затапіла ўсе лугі лагі, усе лугі лагі, усе бары лясы. Уздымаецца вышэй ад гор, птахі ў небе стаяй лётаюць, ён жа жаласна ад нуды крычаць, выглядаюць стуль прытулачку. А па ўсёй зямлі толькі хвалі б'юць, толькі хвалі б'юць белай пенаю. Ды па іх дужы, смелы плавае, страцім лебедзь, горды, моцны птах. Узмахне крылом, быццам бор шуміць, узмахне другім, як мяцель гудзіць. І населі тут на лебедзя птахі дробныя ўсёй стаяю. Лебедзь сілы выбіваецца, птушкі аж наўсцяшаюцца. Дзень ён плавае, другі, трэці дзень, на чацвёрты стаў прасіць маліць: «Вы ўзляціце хоць на час які, выбіваюся з астатніх сіл. Дайце вы грудзям, гэй, вальней уздыхнуць, дайце вы крылам, гэй, шырэй узмахнуць». Не паслухалі птахі лебедзя, пацямнела ў яго ў вачах, крыллі ўрэшце надламаліся, галава ў ваду апусцілася. І пайшоў на дно мора сіняга, страцім лебедзь, моцны, горды птах. Ад усіх цяпер патомкі ёсць, ды няма адных страцімавых.